калі вымыць добра рукі, не браць нічога бруднага ў іх, будуць прыгожыя белыя і чыстыя, навошта патрэбны яны? Не дай чаго не дакранешся, шкада сам саваць чысціню. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Я патрабую тваёй чысціні. Свой шлях да зорак гурт «Ляўдэнс» пачаў 6 гадоў таму з выступлення на філалагічным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Сёння ў іх музычнай скарбонцы 2 альбомы, звязаны з часам і адзінства, шэраг відэаролікаў, каля сотні канцэртаў у год па Беларусі і за яе межамі. Сёння ёсць рэалізацыя многіх перспектываў у беларускай музыцы, бо насамрэч сёння беларуская музыка знаходзіцца на вельмі добрым узроўні. Ёсць вельмі шмат якасных студый у Беларусі, ёсць ребята, якія разумеюць саунд, ёсць вельмі добры слухач, который умее выбраць добрую музыку. І ёсць шмат пачынаючых музыкаў, таксама якія робяць альбом. Ён так як бы адразу такі пачатковы, а потым яны і крочаць далей і робяць нешта лепшае. З лацінскай мовы слова «ляўдэнс» перакладаецца «той, хто славіць». А за незнаёмай для слыху назвай гурта хаваецца вялікая філасофія, якую музыкі нясуць свету пра сваю творчасць. Песнямі яны быццам запрашаюць слухачоў пайсці за імі шляхам веры. Для нас пытанне актуальнасці – гэта пытанне, напэўна, такое не часовае, а пытанне чалавечае. Таму што ёсць нават сярод нашых знаёмых настолькі розныя людзі, што для аднаго актуальная будзе адна тэма, для іншага абсалютна супрацьлеглая. Для кагосьці пытанне грошаў вельмі актуальнае, ён проста жыве гэтым і толькі гэтым. А хтосьці жыве пытаннем нейкія свае хобі, для кагосьці падарожжа гэта вельмі актуальна, камусьці ўнутранае жыццё. І мы разумеем, што ёсць рэчы, которые нас лучаць. Мы стараемся падымаць такія праблемы, которые актуальны найперш для нас саміх. Таму што мы ведаем, што калі яны актуальны для нас, то, канешне, яны актуальны яшчэ для неверагодна вялікай колькасці людзей. Некалькі гадоў таму у гурта быў іншы склад. Выступалі вялікай камандай. На той час аб дуэце ніхто і не думаў. Алена марыла стаць эканамістам і ўвогуле не была удзельніцай гурта. А вось Андрэй з дзяцінства любіў пець, слухаць музыку, але ўявіць не мог, што так сур'ёзна звяжа з ёй жыццё. Праз паўгады існавання «Ляўдэнс» старэйшы брат Алены, ён жа калега Андрэя, запрасіў дзяўчыну ў гурт. Сцежкі астатніх удзельнікаў разышліся. Засталіся двое – Алена і Андрэй. Яны заплюшчаць вочы, каб на праўду бачыць. Конечно, у нас есть рэчы, за которые адказны я, за которые адказны Андрэй. Напрыклад, нейкая графічная частка гэта больш по маёй сферы, хаця мы стараемся камусьці іншаму ўвогуле гэта аддаваць. Андрэй адказны больш можа за нейкія там перамовы, арганізацыю канцэртаў, прадумванне, што мы робім канкрэтна на канцэртах, што мы робім паміж песнямі. Мы размяркоўваем справы і абавязкі, таму што чым больш мы будзем яўна разумець, што павінен рабіць канкрэтна я, ці Алёна будзе разумець, што яна павінна канкрэтна рабіць, тым у нас лепш будзе ісці справа. І насамрэч, калі мы гэта спасцігнем, то тады гэта развіццё ідзе моцнае ад гурта. Стыль «Ляўдэнс» цяжка апісаць адным словам. Іх музыка – гэта спалучэнне рока, джаза, блюзу, класікі. Алена і Андрэй нават самі не бяруцца ахарактарызаваць яе, бо навошта ствараць сабе рамкі? Лепей аднойчы пачуць песню, і ўяўленне пра стыль прыйдзе само, без дадатковых тлумачэнняў. Хочу адчуваць сябе побач, а мне не важно, колькі ў кармане грошаў. Я не бумажны, хочу адчуваць сябе побач.
гэта творчасць у нас заўсёды ёсць нешта такое рознае, таму што калі б мы былі пастаянна згодныя, то у нас была бы, я лічу, што была бы аднолькавая музыка і такая аднатыпная, што ли. Вось, а дзякуючы... Конечно, музыка была бы. Мы такія згодныя, мы такія хорошыя. Пераважная большасць песень гурта на беларускай мове, але ёсць і на англійскай, і на польскай. Алена і Андрэй шмат вандруюць. З прэзентацыяй альбома «Звязаны час» музыкі плануюць выступіць у Польшчы, Германіі, Славакіі, Нарвегіі. Але галоўнае для гурта не колькасць краін, а камунікацыя з людзьмі. Праз музыку яны дзеляцца слухачамі нечым патаённым, адкрываюць сваю душу. І ёсць, напрыклад, некаторыя слухачы, якія нават арганізоўваюць самі нам канцэрты, бо хочуць пабачыцца з намі. І для нас гэта сапраўды вельмі прыемна, таму што мы едзем на канцэрт, які арганізавалі нашыя слухачы. Што да любімых выканаўцаў, то выбраць фаварытаў сярод іншых музыкаў Андрэю і Алене даволі складана. Гэта насамрэч справа часта настрою, справа атмасферы. Напрыклад, можна ехаць у дарогу дзесьці, можна слухаць нейкую музыку, можна рабіць нейкія справы дома і слухаць музыку, а можна слухаць і аналізаваць, а можна глядзець кліпы. То бок мы слухаем вельмі шмат музыкі, успрымаем яе і шукаем нешта добрае ў кожнай музыцы. Неўзабаве пачую вестку ад праўдзівых сведкаў. Ты раскажаш, дзе здабыць насенне веры. Часта музыкам цяжка слухаць музыку для такога вось менавіта задавальнення, таму што ты пачынаеш слухаць, напрыклад, я слухаю і думаю, якія тут сінты выкарыстаны, там Андрэй слухае, думае, якія эфекты на вакале, там што там з барабанамі яны зрабілі. І ў выніку ты часам, можа, гэта і неправільна, але ты захапляешся вось нейкай такой тэхнічнай старонкай музыкаў і у іншых слухаеш, напрыклад, не прыгажосць мелодыі, а штосьці такое вось больш такое дробнае. Вось. Конечно, з нашай музыкай я лічу, што гэта інакш, таму што калі ты сачыняеш, то ты арыентуешся на мелодыю значна больш. Немагчыма пісаць песні, якія не падабаюцца, а тое, што блізка выканаўцу, прасцей данесці і да слухача. Таму абсалютнага фаварыта Ляўдэнс не вылучае і сярод уласных песень. Вось мы існуем 6 год. І за гэтыя 6 год, калі б мы ігралі адну і тую ж песню, якая б яна крутая не была, яна ўсё роўна у пэўны момант падасца такой нейкай гэта ўвогуле музыка. Такія моманты бываюць, мы адкладаем гэтыя песні, потым мы вяртаемся да іх. І гэта ўвесь час адбываецца такі працэс, што нейкая песня сёння для нас больш паддаецца нашаму музіцыраванню, бывае час, што наадварот менш, і проста мы адкладваем яе. Даволі часта падчас такіх перапынкаў Алена, імправізуючы, складае новую апрацоўку песні, і тады яе пачынаюць граць зноў. Мне вельмі падабаецца такі выраз, што калі чалавек думае і кажа, што ён стаіць, гэта значыць, ён ужо ўпаў. Таму што калі чалавек сказаў, што я дасягнуў, значыць, ён ужо не бачыць для сябе перспектывы развіцця і, адпаведна, яму ўжо больш няма чаго рабіць. Гэта значыць, прыраўніваецца да падзення. Вось, таму ў нашай музыцы няма ні дасканаласці, няма ідэалу, ёсць толькі сённяшні дзень і сённяшні настрой, сённяшняя эмоцыя.